Дзень добры, паважаныя сябры. Мы вітаем вас з невялікага эстонскага гарадка Іхві і знаходзімся ў гарадской бібліятэцы. Я Зінаіда Клыга, старшыня згуртавання беларускай культуры БЭС, якое існуе ўжо 30 гадоў. А побач са мной журналіст, супрацоўніца гарадской бібліятэкі Тія Лінард. Tere päevast! Нельга сказаць, што творчасць Петруся Броўкі вельмі шырока вядома ў сённяшняй Эстоніі, але ў нашай бібліятэцы ўсё ж такі ёсць дзве кнігі, звязаныя з яго імём. Это выданне 86 -го года «Sõpruspärk. Венок дружбы». Гэта кніга — зборнік перакладных вершаў эстонскіх і беларускіх аўтараў. У ім ёсць пераклад на эстонскую мову верша Петруся Броўкі «Сердце человечее». У кнізе оно приведено ў перакладзе на русскую і на эстонскую мову. Другая кніжка 1964 года выдання цалкам прысвечана Петрусю Броўке і называется яна «Ja päevad mööduvad, а дни идут». Ідуць. У кнізе размешчаны пераклады ягоных вершаў на эстонскую мову, выкананыя Хельві Юрысон, Мюя Ветам я Валерія Вілландзе. Сёння мы прачытаем адно з іх. Назва ягоная «Kask», «Бяроза», «Бяроза». Ну, спачатку на беларускай, каб вы успомнілі, ведаю, што ўсе яго чыталі калісьці, але я зараз нагадаю зноў. Бяроза, бяроза, год 200 шумела, настала часіна, і ты облысела, сухие галіны, што космы сівыя. Стаіш ты, журботна згінаючы шыю, пажоўклае лісце шапоча ў трывозе. Як тая бабулька стаіш пры дарозе, і думы ўсплываюць: бяроза, бяроза, была ты калісьці гамонкай, прыгожай, у белай сукенцы шумела высока, паіла людзей цудадзейлівым сокам, бухматага голля шумлівыя шаты нямала здружылі хлапцоў і дзяўчатаў. І вось ля цябе, як ля добрае маткі, бярозкі ўзняліся, як тыя дзяўчаткі, зялёнымі хусткамі плечы прыбралі, пабеглі, пабеглі ў бясконцыя далі, і гуртам, і ўросып, і роўна радамі. Аб тым, як жывеш ты, гамоняць з вятрамі. Бяроза, бяроза, старенькая ў поле, цябе і такой не забыцца ніколі, і я да цябе завітацца імкнуся, як кожную весну звяртаецца бусел, гняздо папраўляе, гадае аб дзецях. Для нас ты, бяроза, адзіная ў свеце. І на эстонскай мове. Kass, kaseke, kohad siin 200 aastat. Aeg tuli, tõi sullegi vanuse kaasa, tõi kuidagi salaja, märkamatu. Näen esimest korda, et oksad sul hatul, et latv sul koltunud, tüvi sul vermel, et konutad raugana teeristi pervel. Kass, ikka me möödunut meenutame, su koor oli valge kui vaalitud hame, su kasv oli kaunis, su rüht oli sirge, su mahlast sai janune joonuks ning virgeks, su latv üle neiu ja noormehe kummus ning laotas nendele armastuslummus. Nüüd seisad siin teeristil vimmas ja mõtlik, su ümber on tütrevaru ettevõtlik. Nad lippavad õlgadel linikud haljad, sust eemale valevad sääred paljad. Nad lippavad üksiti, salguti, vooris ja kordavad kõiki su kohinaid kooris. Jah, kaseke. Vanus poeb kõigile ligi, kuid mina ei jäta sind, vanu igigi. Jään ikka ja alati ustavaks sulle ja ruttan su juurde kevade tulles, kui kurg, kel pesa su ladva harjas, kaitseb kaseke, kaseke surmani armas. Спасибо. Дякую. Дякую за увагу. Нам вельмі прыемна, што на Беларусі ёсць цікавасць як да сваіх беларускіх паэтаў, так і да літаратуры на эстонскай мове. Усяго найлепшага. Будзем разам. Kõike head!